Атручванне грыбамі самае частае сярод харчовых атручванняў небактэрыяльнай прыроды. Ядавіты ці невядомы грыб, які трапляе ў ежу, прыводзіць да аднаго цяжкага атручвання. 90% складае смяротнасць пры ўжыванні бледнай паганкі нават аднаго грыба. Высокатаксічнае рэчыва ў яе складзе выклікае незваротныя наступствы для арганізма. Няправільная кулінарная апрацоўка ядомых грыбоў таксама рызыка для жыцця. Па гэтай прычыне ў мінулым годзе ў Брэсце і раёне было зарэгістравана 9 выпадкаў атручвання з 10 пацярпелымі. В первую очередь надо знать видовой состав грибов, когда идешь в лес, собирать заведомо известные грибы, съедобные грибы, которые не вызывают никакого сомнения. Не рекомендуется собирать грибы в полиэтиленовые пакеты, потому как это приводит тоже к порче грибов. Нельзя собирать грибы возле мусоросвалок, возле полигонов твердых коммунальных отходов, возле автомагистралей или железнодорожных путей, возле промышленных предприятий при кулинарной обработке грибов. Это обязательное двукратное отваривание по 50 минут со сливом отвара. У гэтым годзе ў Брэсце і раёне атручванняў на шчасце не было. У актыўнай фазе трэцяя самая працяглая хваля збору грыбоў са жніўня па кастрычнік. У гэты перыяд трэба быць асцярожнымі пры зборы грыбоў, выконваць тэхналогію і гатавання, умовы захоўвання. Набыццё грыбоў у выпадковых асоб у месцах несанкцыянаванага гандлю і ўздоўж аўтадарог таксама могуць скончыцца самым сумным чынам. Медыкі раяць бацькам выключыць грыбы з рацыёну дзяцей, не ўжываць іх людзям з захворваннямі печані, органаў стрававання, а таксама пажылым.